Добрый день. На простом эфире Радио Свобода. Мы знаходимся зараз у Менску, вулица Ратунская. Сегодня раніцай стало вядома, что женщина залезла на кран з беларускім сцягам. Пазней высветлілася, што гэта адна з жыхарак района Лебяжага. Ён зараз актыўна забудоўваецца, і гэта быў апошні дом на вуліцы Ржавецкай, было вёсцы Ржавец, жыхары якога не згодныя з тым, як забудоўшчык размеркаваў кватэры паміж уласнікамі дома. Для жыхароў вялікага дому выдзелілі 3 кватэры на другасным рынку, але жыхары дома не згодныя з такой кампенсацыяй. Яны прайшлі праз некалькі судоў і у выніку нічога не дамагліся. І гэта сёння раніцай іх павінны былі высяляць. І адна з жыхарак дома, пенсіянерка, залезла на кран у знак пратэсту супраць, на яе думку і на думку ўсёй сям'і, несправядлівай кампенсацыі. Гэта ўжо працягваецца некалькі, прынамсі гадзіну. Яна проста знаходзіцца на кране будоўлі тут на вуліцы Ратунскай. Пакуль нічога не адбываецца, акрамя таго, што сабраліся журналісты і некаторыя мінакі. Пад'ехаў невялікі нарад міліцыі. Але пакуль нічога, акрамя гэтага, не адбываецца. Па ўсім відаць, адзін з жыхароў дома, якіх высялялі, зараз падышоў да журналістаў. Зараз паспрабуем падысці і выслухаць, чаму яны пайшлі на такі крайні крок. Так, не снимайте меня, потом... Добре, можна збоку. Заходи спереду. Скажіть, представтеся, калі ласка. Иванович Алексей Иванович. Ага, і ви жыхар дома, які павінны зносіць? Да. Скажіть, калі ласка, што адбываецца зараз? Отбывается. Мать, нас сегодня должны были выселить в 2 часа дня. Мать сделала шаг и залезла на кран, чтобы ее услышали. То есть, чтобы не выселяли. То есть, у нас нету ответа еще о том, Наташа, откуда у нас? У меня уже все перепуталось. Откуда у нас нету решения? С Верховного суда о приостановке. То есть, ответа нету, а нас уже выселяют, понимаете? То есть нету времени. Нету времени, что скажет нам Верховный суд. А хто зараз знаходиться на крані? Моя мама Галина Константиновна. А чому менавіта тут, на гэтай будоўлі? Еще раз. Чому менавіта тут яна вырашила на гэты кран залезці, на гэтай будоўлі? Потому что мы тут живем. У нас там дом. То есть мы постоянно в течение уже года ходим через эти ворота. То есть, как там раньше писалось, что мы скрывались от суда, что на суды не появлялись. У нас вот закрывают так вот ворота, к нам не попадает ни почтальон. То есть сами бываем, детей в школу везем, бываем не выезжаем, сбиваем замки. То есть беспредел, понимаете? Беспредел. А з якого часу тягнеться ось такі умови життя? С 2014 года. То бок уже 3-й год вы живете праз будовлю? Да. То есть постоянно настройки, все перекопано, то есть тут обрыв, а вот, то есть даже ездить небезопасно. Скажите, які умови, що пропонував сам забудовщик, інвестор, які квартири і ці участки землі?
участки земли. То есть, Інвестор що пропонував вам? Не, а первоначально они нам предлагали вот здесь вот, они устроят здесь вот дом и предлагали нам здесь квартиры. Мы были согласны, но мы так и не решили этот вопрос. То есть сделали так, что мы остались виноваты, что не подписали. То есть, хотя мы согласны были на подписании этих документов. То есть, только было одно, что нас не устраивало в документе, что мы покупаем облигации покупаем и якобы квартиру покупаем, а не то, что мы сносимые. То есть, что нас не через нос это делают. То есть, вот было единственное у нас, что, заминка. А так все у нас устраивало. А сьогодні вас куди повинні виселяти? Бэушное жилье именно меня на известие. В 47 квадратов 4 человеком мы заезжаем. То есть я, супруга и 2 детей. Зараз чоловік, який давав нам інтерв'ю, він живе у цьому домі. Запросив нехто, видать, забудовщика компанії і на перемови. Але нас туди не пускають, це закрита будовля. Будемо чекати, коли вони вийдуть. Три золотые краны. По левому боку. Да, давай. Нагадаю, ми знаходимося на вулиці Ратомська у Менську. Жінка, одна з жихарок дома, який повинен бути знесений у былой вёсцы Ржавец, зараз знаходиться на крані уже которую годину. Вона протестує супроть несправедливого, на думку її сім'ї, розміркування квартирів, які їм пропонують замість дому. І ми літерально 5 хвилин тому поговорили з одним з жихарів і власників цього дому, і представник компанії по всім, видать, запросив його на територію будовлі. Як відомо, стало від його, уже 2 роки вони живуть у приватному домі, але він з усіх боків забудований. З усіх боків він забудований, закритий будівничими плотами. Жихари не погоджаються виселятися, тому що їм замість дому у Менську площею 116 квадратних метрів із участком у 22 сотки. І пропонують 3 квартири з другосного ринку житла. Замість цього
жыхары, там ёсць тры ўласнікі, яны хочуць атрымаць 2 кватэры ў новабудоўлях і таксама грашовую кампенсацыю. Такая мера прадугледжаная беларускім заканадаўствам, але там не прапісана, што яна абавязковая. І забудоўшчык, кампанія «Тапас», выбрала, палічыла, што выдзяленне 3 кватэраў будзе дастатковым. Гэта не першы выпадак, калі жыхары Менску спрабуюць дамагчыся выдзялення, на іх думку, справядлівай кампенсацыі, але не часта яны выйграюць у забудоўшчыкаў. У гэтым выпадку сям'я пайшла на адчайны крок, і адна з яе жыхарак, адна з жыхароў гэтага дому, залезла на кран у знак пратэсту, дзе знаходзіцца сёння. Мы падышлі трошкі бліжэй. Праз шчыліну ў плоце можна пабачыць, як да крану пад'ехалі ратавальнікі. Прынамсі, адна машына з ратавальнікамі, якія стаяць наўкол, яны таксама паставілі нешта падобнае да батута.
як удаецца пабачыць праз гэтую шчыліну ў плоце. Проста каля дома, дзе жыве сям'я Ігнатовічаў, і навокал ідуць будаўнічыя працы, і ратавальнікі дзяжураць вакол крана, куды залезла жанчына. Так, мы паспрабавалі падняцца вышэй і можам бачыць пляцоўку перад кранам адкрытую і што там адбываецца. Як казалі раней, там знаходзіцца пажарная машына, ратавальнікі навокал дзяжураць, і нягледзячы на гэта працягваюцца будаўнічыя працы. Ну, остальное планы. Я не бачу, тут никого нема, только сын, который не хочет сниматься. Ну, шутка, какой-то пошуковый, Все, я выключил. Да. Да. тоже хочется называться. Добре. Антон, ти довго мовчиш. Добрый день, яшчэ раз нагадаю, гэта наўпроставая трансляцыя радыё Свабода з вуліцы Ратамскай у Менску. Тут ад раніцы на будаўнічай пляцоўцы на кран залезла жанчына з дзяржаўным сцягам. Як пазней стала вядома, гэта адна з жыхарак дома былой вёскі Ржавец, якая сёння павінна была быць, гэты дом сёння павінен быў быць знесены, але жыхары не згодныя з умовамі, якія выставіў забудоўшчык, і ён прапаноўвае ім 3 кватэры на другасным рынку. У іх сваё бачанне на гэты конт. Яны патрабуюць грашовай кампенсацыі і 2 кватэр у новабудоўлях.
Яны прайшлі праз некалькі судоў але суд ім адмовіў. Іхняя кватэра і участак у 22 соткі ацэнены па апошніх дадзеных у $145 000 сёння павінна было адбыцца высяленне і ў знак пратэсту жанчына, адна з жыхарак дома, залезла на кран. Мы пагаварылі з адным жыхароў, але неўзабаве яго запрасілі на тэрыторыю будоўлі, дзе знаходіцца іх дом ужо 2 гады. Відаць, нехта з прадстаўніком кампаніі спрабуюць вырашыць гэтае пытанне. Як пабачылі мы праз шчыліны ў плоце, тут вакол крана ўжо дзяжураць ратавальнікі, пад'ехала пажарная машына, пры гэтым працягваюцца будаўнічыя працы навокал, і мы чакаем далейшых падзеяў. Зараз бачна, як адзін з людзей у рабочай форме лезе па кране да жанчыны. Відаць, і другой, адразу за ім лезе другі. Назіраем, што будзе адбывацца далей. Мы бачым, што два рабочыя залезлі на пляцоўку, на кране, наверсе крана, дзе знаходзіцца жанчына. Яны нешта ёй тлумачаць. Да пляцоўкі пад'ехала яшчэ дзве машыны ратавальнікаў, таксама машына хуткай дапамогі. Вакол крану надзьмутыя ратавальныя батуты. Яшчэ два ратавальнікі падлазяць да жанчыны на пляцоўцы. Там ужо агулам зараз 4 чалавекі, 3 ратавальнікі ўжо, 5 чалавек на кране і жанчына, якая пратэстуе.
Так само зараз бачите, як з пожарної машини виїжджає рятувальна лестниця під саму пляцовку, де знаходиться жінка, протестовець. На версии застаецца толькі два чалавекі, адзін ратавальнік і рабочы. Яны, відаць, абмяркоўваюць, якім чынам можна бяспечна зняць з крану гэтую жанчыну. Махните руку. Я гляжу за тым, што зараз адбываецца, і хочу сказаць, што гэта незвычайнае толькі па форме. Менавіта тое, што жанчына, у якой забіраюць маёмасць, яе асабістую маёмасць адважылася на такі пратэст у такой незвычайнай форме. Але тое, што людзі пратэстуюць, і пратэстуюць у Менску, у іншых гарадах Беларусі, гэта ўжо далёка не навіна. Не навіна таму, што людзей можна зразумець. Іхныя дамы зносяць, і даюць кампенсацыю. Але даюць кампенсацыю, можна сказаць, смешную. І людзі пратэстуюць. Іншая справа, што толькі адзінкі, вось так, як гэтая жанчына, адважваюцца на пратэст у такой незвычайнай форме. Бо забрацца на вежавы кран, забрацца туды жанчыне на такую вышыню, гэта незвычайная справа. І, конечно, трэба чалавека ўжо давесці да такой ступені, каб ён рызыкнуў сваім жыццём, разумеючы, што гэта вельмі такая адказная і вельмі такая небяспечная справа, але чалавек на яе ідзе, значыць, гэтага чалавека давялі. І можна зразумець людзей. Мне даводзілася быць на некаторых сустрэчах, калі людзі пратэстуюць, што зносяць іх дамы, якія стаяць то на тым месцы, дзе будуюць метро, то на іншым месцы, дзе хочуць пабудаваць катэдж нейкія начальнікі. І людзі вельмі абураюцца з двух прычынаў. Першае, што, як я ўжо казаў, кампенсацыя за тое, што іх дамы разбіраюць смешнае, а па-другое, яны гавораць, а чаму начальству можна жыць у катэджах? Чаму катэджы начальнікаў не зносяць, а дамы звычайных грамадзянаў проста бяруць і разбіраюць? Як жа это можна ў краіне, якая абвяшчае сацыяльную справядлівасць, сацыяльную палітыку? Оказывается, можна.
Пасля таго, як ратавальнікі і рабочыя залезлі да жанчыны, праз 10 хвілінаў, відаць, яны угаварылі яе, і зараз яна сама злазіць з будаўнічага крану. Таксама знялі сцяг для падстрахоўкі. Усё роўна была выстаўлена пажарная лесвіца з машыны, але яна не спатрэбілася, і жанчына ўжо спусцілася на адзін пралёт, ёй застаецца яшчэ два. Навокал пад'ехалі некалькі машынаў пажарнай службы, таксама хуткая дапамога, выстаўленыя ратавальныя батуты вакол крану. Але ўсё гэта, як відаць, не спатрэбілася, ўсё вырашылася мірным шляхам, і жанчына ўжо на паўшляху да таго, каб злезці з крану. У студии корреспондент «Свободы» Владимир Глот, и я хочу протягнуть тое, что адбываецца. Вось я звярнуў увагу на тое, што начальнік мінскай міліцыі заявіў гэтай жанчыне, што калі яна спусціцца добраахвотна, то ён гарантуе, што ён павязе ў гарвыканкам, і там у яе адбудзецца сустрэча з кіраўніком Менскага гарвыканкаму спадаром Шорацам. Я разумею, што кіраўнік 2-мільённага горада заняты чалавек. У яго ёсць розныя справы. Але калі не ён сам, то хоць хтосьці з намеснікаў уже мог знайсці час і сустрэцца ж з гэтай жанчынай і з іншымі людзьмі, якія жывуць у гэтых дамах. Чаму ж так атрымліваецца, што ўлады, якія кажуць, што ўлада для народу, пра гэта згадваюць толькі тады, калі сітуацыя набірае такія экстраардынарныя абароты, калі жыццё чалавека пад пагрозай, калі гэта можа, не дай Бог, адбылося б нейкае няшчасце, не дай Бог, яна б звалілася з гэтай вежы, з гэтага вежавага крана, і тады гэта, конечно, было б на ўвесь свет прагучала. Чаму ж толькі тады пачынаюць улады думаць пра людзей, тады, калі ўжо сітуацыя набірае такія незвычайныя формы? Я думаю, што б мы не казалі, але па сутнасці права ўласнасці яно існуе ў нашай краіне толькі фармальна. Нярэдка, калі справа даходзіць да канкрэтных рэчаў, атрымліваецца, што чалавек фактычна бяспраўны. Хоць гэта ягоная ўласнасць, асабістая ўласнасць, пабудаваная ім або ягонымі бацькамі, альбо за яго грошы. І калі гэта дзесьці ў баку ад нейкай там вялікай пабудовы ці новага праекта, ну, тады ўсё добра. А калі нешта здараецца, тады чалавека не бачыць. Улады бачаць толькі свой план, тое, што яны хочуць пабудаваць на гэтым месцы, тое, што яны хочуць прапагандаваць. Магчыма, гэта і патрэбная нейкая пабудова, але ж тады патлумачце людзям і ўрэшце рэшт кампенсуйце гэтым людзям сапраўдныя затраты. Ну, я читаю, что, кажуть, за квадрат дают $500. Ну, скажите, где у Менску можно сегодня купить квартиру, альбо некий приватный дом, квадрат якого эквивалентный $500? Такого просто нема. І тады чалавек, зразумела, пачынае абурацца. І адзін чалавек, і іншыя людзі. І зразумець гэтых людзей цалкам магчыма. Мне цяжка сказаць, чым скончыцца ўся гэтая справа, але чамусьці, вось калі я глядзеў на гэтую жанчыну, я не ведаю дакладна ні яе прозвішча, ні яе імя, але я згадаў, была такая слаўная жанчына, нябожчыца ўжо Вера Цырлюкевіч. Яна працавала на башаным кране на мінскім трактарным заводзе. Вось пачыналася з нічога, проста працавала жанчына, трошкі актыўнічала ў прафсаюзах, і яна перарасла ў сапраўднага рабочага лідара.
Вось так склаўся лёс, гэта жанчына не магла глядзець на падобныя рэчы, калі парушаюцца правы чалавека, калі парушаюцца правы рабочага чалавека. І гэта жанчына, Вера Цырлукевіч, пачала змаганне за свае правы. Яна арганізоўвала сваіх іншых людзей, з якімі яна разам працавала на заводзе. Яна была таксама, яна кіравала гэтым важавым кранам. Гэта такая вельмі адказная і незвычайная для жанчыны прафесія, але спадарыня Вера ей авалодала, добра працавала і стала грамадскім дзеячом. Я не ведаю, які лёс будзе далейшы гэтай жанчыны. Але хацелася, каб вось такія людзі, якія здольныя на такі неардынарны, я б сказаў, на такі адважны нейкі крок, каб гэтыя людзі не спынялі сваю дзейнасць, каб яны станавіліся лідарамі, каб вакол іх гуртаваліся на самом пачатку іхныя суседзі, тыя людзі, якія церпяць гэтаксама, як і яна. І каб вось ішло згуртаванне вось такой грамадзянскай супольнасці. Мы часта кажам пра тое, што ў Беларусі слабая грамадзянская супольнасць, што нашай краіне не хапае грамадскага аб'яднання. А вось такі рух, а гэта рух, які можа пачацца з нізоў, рух людзей, якіх крыўдзіць улада, ён можа набраць моц, і ён можа стаць добрай альтэрнатывай, ці падтрымкай, ці нейкай ступенькай для нашых палітычных арганізацыяў, для палітычных партыяў, для грамадскіх арганізацыяў. Таму вось гэты выпадак не хацелася, каб ён толькі на гэтым і скончыўся, тое, што мы пабачылі. Хочацца даведацца, а што будзе далей? Ці змогуць арганізавацца людзі, якія церпяць? Ці прыйдзе грамадскасць ім на дапамогу? Як будзе паводзіць сябе ўлада? Тут шэраг пытанняў узнікае, і на гэтае пытанне мы будзем чакаць адказу. І я працягваю разважаць пра тое, што можа быць далей. Вось мне вельмі цікава, як у гэтым выпадку будуць паводзіць сябе ўлады. Ці знойдуць яны нейкі ўсё ж кампрамісны варыянт, ці падвысяць суму кампенсацыі, якая зможа задаволіць людзей, якія это церпяць, ці будуць гнуць сваю лінію, што мы, маўляў, даем дастаткова грошай, што тут будзе іншае збудаванне і людзі павінны адступіць. Але адступаць людзям мы ўжо прывыклі, што ў бальшыні выпадкаў людзі ўсё ж адступаюць, бо адступаюць таму, што яны ўжо так выхаваныя, што ўлада заўжды робіць правільна, што ўладзе патрэбна падчыняцца, што там наверсе ведаюць лепей і як трэба рабіць. Але высвятляецца, і даволі часта высвятляецца, што гэта не зусім так, што і ўлады неправільна ацэньваюць сітуацыю, і што ўлады выносяць не заўжды правільныя рашэнні. І самае галоўнае, і чаму людзі вось так ставяцца да гэтага неабыякава, што ўлада не хоча чуць людзей. На жаль, у краіне сітуацыя такая, што ўлада як бы жыве сама па сабе, у яе свае інтарэсы, свае задачы, свае пытанні, свае даклады вышэйшым начальнікам. А людзі, якія жывуць звычайным жыццём, у іх зусім іншае жыццё. Яны думаюць, як сёння зарабіць лішнюю капейку, дзе і што танней купіць, як выхаваць дзіця, як знайсці грошы на новы абутак і гэтак далей. І тут атрымліваецца, што інтарэсы ўлады і інтарэсы звычайных людзей разыходзяцца. І вось гэта, на мой погляд, неправільна і неправільна асабліва у той краіне, лідары якой і
Іншыя кіраўнікі ўвесь час кажуць, што ў нас беларуская дзяржава, яна найперш арыентавана на народ. Починай говорить. Ратаўнікі разам з працоўнымі звялі жанчыну з крана. Усе батуты, якія былі ратавальныя, спушчаныя. Зараз бачна, як, відаць, нехта з сям'і, не ведаць, і тая самая жанчына ўжо стаіць каля машынаў са сцягам, які быў на кране. Прынамсі, небяспекі для жыцця ўжо нікога няма. І таксама пажарныя машыны зварочваюць свае лесвіцы. Прынамсі, крытычная сітуацыя ўжо скончылася, і зараз паспрабуем дачакацца, ці хто з прадстаўнікоў сям'і выйдзе і патлумачыць, чаго ўдалося дасягнуць, ці будзе сёння высяленне гэтай сям'і. Я звяртаю увагу, гледзячы на экран, тое, што адбываецца, што жанчына стаіць са сцягам у руках і не выпускае гэты сцяг. І мне падаецца, гэта зусім не выпадкова, што яна за яго як бы трымаецца. Вось праз гэты сцяг гэта і ёсць уяўленне адносінаў звычайных беларусаў да ўлады. Яна трымаецца за сцяг і гэтым паказвае, што яна верыць уладзе, бо яна зразумела глядзіць вечарам дзяржаўнае тэлебачанне, бачыш, што там гавораць, а там гавораць, што наша ўлада самая найлепшая, што нідзе ў свеце так не думаюць пра простага чалавека, як у Беларусі, што нідзе няма такого добрага прэзідэнта, які толькі і робіць, што хвалюецца за людзей. І вось яна стаіць і як бы сімвалічна трымае гэты сцяг. У маім разуменні яна хоча гэтым паказаць, што я веру гэтай уладзе, што я на яе спадзяюся, але гэта ўлада ўжо і давяла мяне да таго, што я мусіла узняцца на вежавы кран. І вось гэта супярэчнасць, яна, здаецца мне, зараз нагул, яна такая пануе ў нашым грамадстве. Бо шмат людзей звычайных, я маю на ўвазе паслоўна звычайных тых людзей, якія далёка ад палітыкі, якія не цікавяцца, якія там справы ў апазіцыі, ў дэмакратычнай супольнасці, хто выступае супраць улады, якая праграма ў гэтых людзей, чым яны незадаволены. Вось звычайныя людзі, яны гэтым звычайна не цікавяцца. Не цікавяцца да той часу, да той пары, пакуль вось непасрэдна іх не закране вось іхная беда. А калі да гэтага даходзіць справа, вось тады і пачынаецца роздум, а ці правільна робіць улада. І я думаю, што пакуль жанчына яшчэ трымае гэты сцяг у спадзяванні на тое, што ўлада зробіць справядлівасць у яе разуменні. Але калі ўлады не пойдуць насустрач, я думаю, што наступным разам з гэтым сцягам на вежавы кран яна ўжо збірацца не будзе. Нягледзячы на сітуацыю на гэтай будоўлі, працы будаўнічыя не прыпыняюцца, будаўнічая тэхніка заязджае, таксама эскаватары наўкол працягваюць працы. Вось бачна, як гэта машына выязджае з будоўлі.
Невядома, ці будзе сёння выселены і знесены дом Ігнатовічаў, але увагу прэсы і медыяў гэтая сям'я дакладна дасягнула. Тут бачна, як раз'язджаюцца машыны з гэтай будоўлі. Гэта не першы канфлікт паміж забудоўшчыкам і жыхарамі прыватнага сектара. Менск актыўна забудоўваецца у апошнія гады, і непаразуменне ў коштах і кампенсацыі жылля вельмі частая праблема. Людзі нерэдка пратэстуюць, але выпадкаў вось з такім відам пратэстам, каб нехта залазіў на кран, да галавы не прыходзіць адразу. Будоўля весь гэты час была закрытай, і журналісты маюць магчымасць пабачыць тое, што адбываецца, толькі праз шчыліны, дзіры ў плоце. Але, як ужо казалі, сітуацыя вырашаная, жанчына з крана спусцілася, і зараз паспрабуем дачакацца, ці выйдзе хто з прадстаўнікоў сям'і і распавядзе, што адбылося. Наш калега Трофімович казаў пра тое, што гэта з'ява такая даволі частая, што вельмі часта не могуць знайсці як бы паразуменне ўлады і уладальнікі прыватнага сектара у цане, што адны лічаць цана, улады даюць вельмі нізкую цану, прыватнікі лічаць, што укладзена шмат працы і цана значна вышэйшая. І таму вось гэты канфлікт, ён як бы закладзены ў сваёй аснове, і яго вырашаць будзе вельмі цяжка, як мне падаецца. Але я хацеў бы сказаць пра іншае. Антон казаў пра тое, што вось будзе, глядзіце, што гэта гісторыя атрымала асвятленне ў СМІ, што дае прыцягнуць увагу. Я думаю зараз пра тое, а як будуць паводзіць сябе апазіцыйныя палітычныя партыі, прадстаўнікі грамадскіх рухаў, скажем, таго ж руху за свабоду, альбо грамадзянская кампанія, якую ачольваюць Тацяна Караткевіч і Андрэй Дмітрыеў. Мне падаецца, што вось такія выпадкі – гэта вельмі добрая падстава для таго, каб прыцягнуць да сябе як мага больш новых людзей, прычым людзей, якія яшчэ як бы так не саспелі вырашаць пытанні, уздымаць пытанні на палітычным узроўні, але людзі, якія непасрэдна пацярпелі ад улады, якія ад яе церпяць, і людзі, якія абураныя, так, як дзейнічае з імі ўлада. І мне падаецца, што гэтыя людзі, гэта даволі вялікая аўдыторыя, даволі вялікая патэнцыяльная аўдыторыя, якую маглі б перацягваць на свой бок нашыя апазіцыянеры. Вось ці пойдуць яны на гэты крок, і ў якой форме, мне гэта зараз вельмі цікава. А зараз я хочу сказаць, што да нас у студыі долучыўся мой калега да мяне Олег Груздзіловіч. Добрый день, я вот гляжу на эти кадры. Плот, ці шчыліны, праз якія спрабуюць здымаць падзеі журналісты, і мне дакладна гэта нагадвае
настрой, як у красавіку, каля стадыёну «Дынамо», так само на кран падняўся будаўнік з Вітебска Дмітрий Столяроў, і мне вот тады давялося весці такі напростовы аўдыёрэпартаж адтуль. І гэтаксама вось мы праз эти шчыльны спрабавалі нешта зняць, нешта даведацца і перадаваць. І вот ситуация, глядите, прошло 10 месяцев, нават меньше, и фактично она зеркально повторилась. То есть мы кажем про то, что, по-перше, вот я отзначу, по-перше, у людей запашивается вот такая незадовольность, бытовая, господарчая, политичная. Выстер этой задоволенности нема, и люди шукают, как выказать свой протест, как домагчыся своих неких патрабаванняў. Потым з'яўляецца некий прецедент, як вот тады этот Столяроў залез на кран, для яго все закончилася добра. Таксама былі перамовы, таксама да яго прыязджаў Барсукоў і перамоўшчыкі, і выніку все добра закончилася. Але это адклалася ў свядомасці людзей. І вось зараз Галина Игнатович, так зовут эту жанчыну, и она таксама полезла на кран, каб протестовать, каб домагаться своей правды. И я думаю, что вось таких здарэнняў будзе все больше, потому что людям фактично перекрыли кислород, у іх нема магчымасці змагацца за свои правы, інакш, як вот так вот залезеши на кран, патрабуючы нечага, экстрэмальнай такими пагрозамі фактично. Так, з ёй таксама, відаць, дамовіцца. Прыехаў зноў Барсукоў на перамовы, так сказать, этот человек не пропуская ніводна такого публічнага здарэння, каб таксама не показаць свою асобу. Вось прыедуць перамоўшчыкі з Тапазу, нешта ёй паабяцаюць, хутчэй за все дадуць все ж таки не одну, не две, як абяцалі, да, 3 кватэры. Нават, может быть, інакш, ці грошы больш дадуць. Але таких выпадкаў, здаецца, все ж таки будзе все больше и больше. Вось недавні зусім пратэст, мне таксама давялося весці рэпартаж адтуль на мікрорайоне «Усход» на комплексе «Маяк Менска». Ён паказвае, што людзі гатовы ўжо выходзіць з плакатамі, з нейкімі рашучымі дзеяннямі і патрабаваць сваёй праўды. Але вот я должен отзначить в этой истории, меня асабліва абурыла тое, што зноў, як вось у шматлікіх іншых гісторыях, зусім не працуе механізм судоў. Ведь эта жанчына, оказывается, звярталася ў суд, спрабавала потом абспрэчыць рашэнне, которое им адмовілі, и ничего не атрымалася. И мы вот на эту проблему отсутности незалежности нормальной судовой системы мы натыкаемся кожны раз, калі гаворка ідзе пра нейкую вот значную рэформу, значныя нейкія змены нейкія. Заўсёды адно і тое ж. Людзі не могуць праз суд дамагчыся таго, што яны мусяць мець па праву сваю, па закону. Вот памятаеце, Владимир, эту историю с метро? Ведь то же самое было при будаўніцтве линии метро на Малиновку. Да, там была такая семья Воскобовичаў. И яны вось гэтак сама были незадаволены тым, што ім давали за знос дому, им давали там 2 кватэры, а іх уже было там 3 сям'і. Вот чиновники так само упирались и сказали, что мы вот у вас тут то и то не так, мы дадим вот столько-то, меньше значно, и яны больше за там, ну я не ведаю, больше за 2 года змагались, ну решили домагаться. Я думаю, что закончится это, ты домовишься. Асабіста я думаю, Олег, што хутчэй за ўсё дамовяцца таму, што ўладам нявыгадна раздзюмаць гэты скандал, бо ведаеце, калі атрымалася ў адных, атрымалася ў другіх, то так як бы пацягнецца ланцужок, і 3, 4, 5, 6, 7 і гэтак далей таксама будуць думаць, ага, у іх атрымалася, а мы чым горшыя, мы пазмагаемся за свае правы, і мы даможамся лепшай кватэры, большай кватэры.
Але я хотів би звернутися зараз до того, до чого, Олег, ви починали з чого, що сапраўды зараз становище такое у людей настрой зовсім інший. І люди можуть виступити рашуче, причому виступити, скажем, не за нейкі абстрактне поняття, як це раней закликала опозиція, там, умовно кажучи, за свободу сродків масової інформації. Все ж для звичайних людей це свобода сродків масової інформації, це таке доволі тьмяне розуміння, що це за проблема, есть такая проблема, нема такой проблемы, яны, може, і ў руках не трымалі нейкай там незалежных газет і гэтак далей. А вось такія балючыя праблемы, калі зносяць дом, калі цябе вымушаюць плаціць падатак за дармаедства, а ты не з'яўляешься дармаедствам. Вось гэтыя рэчы, яны людзей закранаюць значна болей, і яны як бы даюць падставу, як мне падаецца, для згуртавання людзей для стварэння нейкіх такіх грамадскіх арганізацый. Іншая справа, што як у любой такой справе павінен быць нейкі завадзіла, закапёршчык, хто ўзяў бы на сябе гэтыя функцыі, хто, як бы кажуць, падштурхоўваў гэтых людзей. Вось ці знойдуцца такія завадзілы, мне пакуль сказаць цяжка. Владимир, ну я вас перебіг, бо я чув ось вашу ранейшую думку про те, як у этой ситуации проявится оппозиция, рух там, за свободу, інші організації. А на мою думку, якраз ось про це менш за все зараз треба клопотиться. Ну, покуль ще рано. І казати про опозицію. По-перше, давайте зазначим, що ця жінка залезла на кран з червоно-зеленым стягом. И я не про то, что она вось прихильница державной влады. Она демонструет этим, что она далекая от оппозиции, что это зовсім не політичный процесс, что это чисто вирішення її каких-то побутових проблем. І може це і добре. Це добре, бо не треба завсюди до кожного протесту притягувати неку політичну подоплеку шукати. Хай люди вирішають свої бытовые проблеми. Не обов'язково до этого повсюди за спиною бачать некую політичну опозиційну партію. Хай не вирішають проблем, треба їм допомагати у этом, а потім політика нас знайде себе своє місце потім. Зараз жінка, яка була на крані, вона зараз знаходиться у машині хуткої допомоги, її, видать, перевіряють лікарі. Але большасць ратавальных машинаў, а таксама іншых, хто прыязджаў сюды і быў на будоўлі, раз'ехаліся. Што адбываецца, што будзе адбывацца далей, пакуль невядома. Чакаем, ці яшчэ нехта са сваякоў выйдзе да прэсы і распавядзе пра далейшыя падзеі, якія будуць разгортвацца з іхнім домам. Тым часам будоўля працягваецца, ну а мы чакаем, што будзе адбывацца. Можно, конечно, стоять речка возле забора карауля, делать вот такой вот домика, и там
территории стройки журналистов будет применять нету там дорог, я тебе говорю, вот с этой стороны озера, с той стороны уже стройка до конца и какая-то туда. Сама деревня была. Это 2 километра. Это куда стройка будет? Каждая улица. Она уже это то есть на деревне была вот один въезд, и вот там 30 метров второй. А там дальше можно просто Мы працягваем наш такі каментар са студыі Радыё Свабода. Нагадаю, у нас такое надзвычайнае здарэнне ў Менску адбылося. Жанчына, яе завуць Галіна Ігнатович, яна паднялася на кран, пратэстуючы супраць таго, што яе дом зносяць, а кампенсацыю, якую яна жадае, не даюць ёй і яе сынам, і былому мужу, якія жылі ў этом доме. Это все адбываецца, будоўля ідзе на вуліцы Лебяжай, а падзеі это адбываюцца на адной з менскіх вуліц. Зараз з ёй вядуцца перамовы. Пакуль вось мы размаўлялі пра гэта з нашым журналістам Владимиром Глодом, да нас у студыі далучыўся аглядальнік Радыё Свабода Віталь Цыганкоў. Ён таксама гатовы выказацца пра тое, што тут адбываецца. Віталь кажа, што таксі ты нешта чуў, так, да, уже ведаеш предгісторыю гэтую, але ну какие у тебя думкі ўзнікаюць наконт того, што ж все ж таки пра што сведчыць гэтая падзея? З таго, што вы з Уладзімірам яшчэ не казалі, ці можа быць паспрабую нейкі новы аспект знайсці ў гэтых нашых аглядах, каментарах, гэта пытанне прыватнай уласнасці. Гэта на думку многіх тое, што ў Беларусі корень, што называецца, усіх бедаў. І гэта сапраўды в такіх вось канфліктных сітуацыях вакол маленькіх прыватных дамоў вельмі часта гэта прадэманстравана. Паколькі, ну, в любой, скажем, краіне, дзе ёсць прыватная ўласнасць, такім уласнікам будуць дамаўляцца вельмі асцярожна, паколькі ён можа абараніць свае правы ў любым судзе, паколькі ён можа свае маёмасныя правы абараніць з дапамогай ўсёй сістэмы права. У нас, звычайна, ў такіх справах апрыоры перамагае дзяржава. Грамадзяніну его застаецца два варианта. Альбо проиграть, скажем, достойно, альбо проиграть ніяк. Вот калі грамадзянін пачынае пратэставаць супраць дзяржавы, што ён не хоча, каб яго маленькі прыватны дом зносілі, ці ён хоча, каб яго далі большую кампенсацыю, то фактычна першага варыянта, каб не зносілі, ввогуле не разглядаецца. Вот мы ведаем колькі гісторый у прэсе, калі в нейкай краіне стаяў такі прыватны домик і уперся заснавальнік, уперся его уласнік, і все, з ім нічого не маглі зрабіць. Альбо надта вялікія грошы прапановалі, але просто он заставаўся. У нас такого няма. Калі ўлада вырашае нейкі мікрараён прыватны вось разбурыць і замест гэтага пабудаваць там офісныя цэнтры, улада заўсёды гэта зробіць. Вось. Неважно, што людзі будавалі, вот мы ведаем, шмат пісалі пра гэтую вот, в зеленым лузе гэтую сітуацыю. Вось. І сапраўды улады там пакуль яшчэ спрабуюць змагацца жыхары за свае дамы, але рэч тым, што яны пабудавалі свае дамы калісьці 40-е, 50-е гады. Зараз у іх ніякіх магчымасцяў адстаяць свае гэтыя дамы, калі ўлада захоча іх знесці. І гэта вось карэнна ўпіраецца ў гэтую самае пытанне прыватнай уласнасці, якое мяняе ўсе адносіны паміж уласнасці паміж дзяржавай і людзьмі. Апрыорі дзяржава мае прыярытэт, паколькі ёсць ва ўсіх законах такія паняцці, як дзяржаўныя інтарэсы і гэтак далей. І толькі часцей пытанне пра велічыню гэтай кампенсацыі. Ці можна, калі гэта домик у цэнтры, умоўна скажем, горада прыватны, а замест гэтага ім даюць нейкі двухпакаёвы ў Малінаўцы, то, конечно, людзі абураныя і лічаць, што ім 2-3 разы павінны даць больш. Камусьці ўдаецца стаяць, камусьці не, але моя думка ў тым, што вот такими звычайнымі сродкамі, судамі, сапраўды гэта адстаяць не ўдаецца. Віталь, а ці заўсёды, вот вы кажаце, вы абараняеце этих забудоўшчыкаў, этих людзей, уладальнікаў, так? Не хацелася б абараняць дзяржаву, але вот ведаючы сітуацыю, магу сказаць са свайго досведу, да, што ну, звычайна знос аднаго дому, так, якім жыла, прыцем бы, одна сям'я, ператвараецца ў прадастаўленне кватэр для там 5, а то і нават і больш сем'яў. Людзі звычайна фіктыўна разводзяцца, бяруцца шлюбамі іншымі,
специально копнуть на этот час, каб атрымаць некую кватэру, так, дадатковую. І зразумела, што ўлады, добра это ведаючы, потым абмяжоўваюць эту колькасць, скарачаюць да мінімума колькасць тых кватэраў, якія ім прадастаўляюць гэтым зносімым жильцам. Так? Вось была такая некалькі гадоў таму гісторыя пры пабудове менскага метро, таксама быў такі мінчанін Гуркоў, і ён таксама вось зносили ягоны дом, оказалось, что в ягоным доме там уже 6. 50 человек прописано. Так, прописана масса людей, он с одной жонкой развелся, другой развелся, потом что такое. Вось гэта зваротны бок гэтай самай Так, дзяржавы, это зваротны сацыялізм. бок. Люди, Нема прыватнай уласнасці, ёсць сацыялізм. Да, і робяць усё, каб падмануць. Надурыць гэтую дзяржаву. Дзяржаву не падманеш, так, як жа так? Заканчваецца тым, што дзяржава не верыць. Усім ужо. Да, і вось і так, відаць, такая ж гісторыя. Так, дзяржава ва ўсіх уже бачыць патэнцыйных падманшчыкаў. Гісторыя з Галіны Ігнатовіч, бо яна разведзеная, а ім даюць у ёй 2 сыны, яна сама разведзеная, і вось ім фактычна на 4 сям'і даюць 3. Она с этим не згодна. Вось я про это кажу в пачатку. Была прыватная ўласнасць, неважна, колькі прапісана на тваім прыватным доме. Гэта была б зусім бы іншая тэма і кампенсацыі, і там хоць ты прапісвай 50 чалавек, хоць ты тройчы разведзены, хоць гэта ўжо не важна. А тут сацыялізм. Вот недавно просто была бовадая ситуация, калі я займался справами, калі человек повинен был выписать, продать квартиру и выписаться. У нас, оказывается, держава так обороняет людей, у нас нельзя там выписываться никуды. Человек повинен прописаться кудысьці. І гэтак далей. Дзяржава нібыта сацыяльна, яна паўсюль нібыта абараняе людзей, але гэтым яна спрыяе вот таким падманам, такому мухляжу, паколькі, ну, калі ёсць магчымасць, чалавек заўсёды туды пролезе. Але ж чаму весь час паўтараецца гэта? Бо гарвыканкам фактычна стварае штучна такія сітуацыі. Весь час такія ж прэтэнзіі да нейкіх уксаў, да нейкіх там арганізацыяў, што они штучна скарачаюць колькасць вот этих вот кватэр, якіх раздаюць людям. Ведь зараз вот Ігнатович поговорить с Шорцем, вот эта история атрымала такі велізарны резонанс, і ў выніку ёй дадуць там не 2 кватэры, як абяцаюць, там, да, не 3, а там можа і больш. Праблему вырашыць, але такіх будзе яшчэ десяткі людзей, якія будуць адчуваць сябе пакрыўджанымі, якіх нічога не вырашылі з імі. Так, давайте. Все полезут на краны, что мы будем все краны ахоўваць. Ну. Давайте, Олег, зробім паузу і паглядзім, што адбываецца. Сергей, медики. Выязджае хуткая дапамога. Невядома, ці знаходзіцца там жанчына. Нагадаю, вы глядзелі на простовую трансляцыю з будоўлі ў раёне Лебяжы у Менску. Тут ад раніцы на будаўнічым кране знаходзілася жанчына, якая пратэставала супраць зносу і несправядлівай кампенсацыі прыватнага дому, які знаходзіцца ў былой вёсцы Ржавец. Некалькі гадзінаў яна правяла на кране з дзяржаўным сцягам. Вакол сабралася шмат медыяў. На пляцоўцы таксама дзяжурылі ратавальнікі, і разам з рабочымі яны спусцілі жанчыну. Праз паўгадзіны раз'ехалася ўся тэхніка і таксама машыны хуткай дапамогі. Мы будзем сачыць за сітуацыяй. Сёння на 2 гадзіну было запланавана высяленне гэтай сям'і. Цікава, ці пасля такой пільнай увагі прэсы гэта адбудзецца, ці інвестар перагледзіць умовы. Нашу працу працягваюць мои калегі ў студыі Віталь Циганков і Олег Груздзіловіч. Сачыце за абнаўленнямі.
Дякую, Антон. И я думаю, нам варто теперь, может быть, на заканчэнне нашего этого включения эфиру поставить, что называется, по магчымасці кропки над «і», вот менавіта в двух галоўных тэмах. Першае – гэта чаму адбываюцца такія стыхійныя, адзіночныя пратэсты, чаму людзі менавіта так знаходзяць магчымасць выказаць свой пратэст. І другое, ці можна чакаць пашырэння вот таких вот з'яваў, таких вот адзіночных, так сказать, бессэнсоўных і безлітасных бунтаў? Калі это пытанне, то вот за некалькі дзён другая такая гучная падзея в нашем журналістскім жыцці, пратэст спачатку вось на Маяк Менск, а зараз вот гэта, ну, безумоўна, гэта нейкі індыкатар подвышения социальной напруженности. Это супадение, не думаю, да? Так, это не супадение. Хотя вот как бы атрымалася, что уже жанчыны ж пэўная дата была, мусілі выселяць яе з дому, так? А у вот пратэстантаў на Маяк Мінск там была падзея ад адкрыццё дана мову. Але вот мы зараз бачым, что таких выпадкаў, ну, можа быць сапраўды больш і больш, бо пачнуцца скарачэнні, больш значныя скарачэнні на прадпрыемствах, людзі выйшлі без працы засталіся, куды ім ісці, толькі на вуліцу. Такіх вот, відаць, будзе ўсё больш-больш. Але з другого боку, ну, хіба вот на Захадзе такого не адбываецца? Вот я бы хотел, может быть, адрознення. На Захадзе часцей адбываецца, ну, калі людзі, мы больш бачым СМІ, нават у нейкіх фильмах, там, у книгах, калі выходзяць на дах, збіраюцца скакаць за нейкіх асабістых прычын, ну, там, ці просто там ад кахання да нейкіх праблемаў псіхалагічных, але гэта не прычыны, звязаныя з судамі, са справядлівасцю, з justice, что называется по-английски, где слово означае и закон, и справедливость, одним словом это означается, в адрозненне ад беларускай там ці рускай мовы. І справа ў тым, што сапраўды там людзі, во всяком разе, масава вераць, што справядлівасці можна добиться. Беларусі все больш вот гэтыя выпадки показывают, что все больше людей, разумеют, что в судах у белорусских добиться справедливости немагчыма, бачаць бесперспективность нейкой организованной борьбы, там сбор подписов, там прийти в оппозицию, там выйти на нейкий митинг, они вот гэты многие. И бачаць вот только таком шалёным прояве такой вот, ну скажем, своей незадоволенности, только в гэтым бачаць шанец. Для іх шанец это найхутчэй неяк дамагчыся увагі начальніка. Так? Вось што зрабіў тады Дмітрий Столяроў, залезшы на экран, і зараз паўтарыла Галіна. Памятаеце, Столяроў казаў: я пришел в Минск, я столько ходил по чиновниках и думаю, что еще робить? Убачыў кран и залез. Вот лiterально так было в его интервью. Зараз вось праз такі кароткі шлях яна дамаглася, што яе сам Шоры, значит, будзе з ёй размаўляць. Так? Вот кожны пасля этого пратэстант будзе грукацца не ў суд, а менавіта у прэсу. Да, у прэсу таксама ўжо не асабліва. Ну, маецца на ўвазе прэсу нейкім сваім крокам незвычайным. Каб прэса сама прыйшла, прыбегла, а не прыходзіць там рэдакцыю і гаварыць, што ў мяне, прабачце, там нейкая справа. Журналісты таксама часам не рэагуюць на такія, ну, маўляў, не першы раз уже колькі можам пра гэта пісаць. Тады яны просто, ну, гэта мы таксама, можна сказаць, жывем нейкім вот сучасным інфармацыйным грамадстве, дзе людзі все гэта разумеюць, дзе людзі бачаць, як гэта робіцца, і дзе людзі просто разумеюць, што гэта можа сапраўды адзіны шлях чагосьці дабіцца. Але это сігнал для ўладаў, што трэба нешта вырашаць, бо такіх гісторый будзе ўсё больш і больш, а механізму іх вырашэння няма. Шорыць і Барсукоў да ўсіх на кран не залезуць. А што можа зрабіць улада? Памяняць вот гэтыя прынцыпы ўласнасці, пра якія мы казалі? Прыватную ўласнасць, абарону? Зрабіць крок да сапраўды незалежнай судовай сістэмы. Бо калі б гэтыя суды не становіліся адразу на бок забудоўшчыкаў, там, інвестараў і іншых, хто вот это вырашае, то людзі, відаць, все ж таки апелявалі. Олег, ну і тады ваш прогноз. Можа ўлада зрабіць крок да незалежнай судовай сістэмы? Паступова, відаць, можа. Вот гэта якраз можа. То есть пачаць з тых непалітычных рэчаў, якія яны бачаць, што якія можна змяніць, якія не прынесуць нейкіх там рэвалюцыяў, якія сапраўды наадварот, гэта пагасяць. падыме нейкі імідж улады, аўтарытэт яе, бо, ну, вось суд вырашыў, бачыце, з гісторыі сігнаторый суд вырашыў, вы таксама звяртаецеся. А калі все лезут на краны, то крану не хлопіць, і это закончыцца тым, што все пойдуць потым да адміністрацыі прэзідэнта. Ну, можна сказаць, што гэта сапраўды чарговы тэст на адэкватнасць улады ў разуменні праблем, хаця бы на гэтым вось даволі канкрэтным вузкім вот узроўні, і ці яны зразумеюць, што тут менавіта самае страшнае для іх слова лібералізацыя, уже не такое страшнае,
значная, якраз-то будзе ім і на карысць. Лібералізацыя всіх гэтых судовых справаў, судовых рашэнняў насустрач грамадзяніну – гэта то, што можа трошки приоткрыть клапан вот этого народного незадовольнения и дать ему выйти, а не примушать лезть на кран. Ну, я згоден, так, да. Ну, мы на этом будем завершать. До побачення. Гэта была студыя Радыё Свабода. Мы вялі рэпартаж і каментавалі падзеі ў Менску, дзе жыхарка горада Галіна Ігнатовіч забралася на кран, пратэстуючы супраць таго, што ёй не даюць належную кампенсацыю за знос яе прыватнага дома. І сёння абмяркоўвалі гэта ў студыі Свабода Олег Груздзіловіч, Віталь Цыганкоў і трошкі раней наш калега Владзімір Глот.